Анатолій Вертинський. Два полі. Було у солдата два полі. Поле, де кветки рвав, бегаў з сябрамі на волі. І поле, де ён воеваў. Тихо было и чисто у полі яго дзяцінства. Былі огонь и дым, у полі ратным тым. Два полі было у солдата. Одно зелянело травой, другое было узрато войной и политой крывёй. Было у солдата два полі. Поле, дзе кветкі збіраў, бегаў з сябрамі на волі, і поле, дзе ён паміраў. Кондрат Крапіва. Ганарысты парасюк. Байка. Бывае, правда, вочы коля. Раз гнаў пастух свіней у поле. Адзін вялізарны парасюк, які аббегаў вёску ўсю, за раніцу абшнырыў за вуголле. Цяпер такі меў выгляд важны, што носа не дастаць і сажням. Вышэй за ўсіх ён сам себе лічыў. А што ў самого на лычы, не бачу гэтага, аднак. І вось адзін тут падсвінак, які заўважыў бруд раней, і кажа: «Дядзечка, аж лыч у брузе! Не згрэбна гэта між свіней, а што, калі заўважаць людзі?» Парасюк наставіў хіп. «Парасюк раз'юшан? Цераз цябе я чырванець прымушан? Гэта мне сказаць асмеляцца немногія. Дык гэта ж дэмагогія!» Парасюк нашлаецца, не дараваць клянецца. «І места мокрага крычыць не застанецца! Ты мой свінячы гонар закрануў!» І так ён пад свінака грызануў, што той за сажняў 5 адскочыў. Парасюк не надта быў ахвочы глядзецца праўдзе ў вочы.